Роўна 2 гадзіны доўжылася прамая тэлефонная лінія, якую правёў у Баранавічах памочнік прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, інспектар па Брэсцкай вобласці Анатоль Маркевіч. За гэты час да яго звярнуліся 6 чалавек. Тэлефанавалі ў асноўным жыхары Баранавічаў, але былі і звароты з Баранавіцкага раёна і Бярозы. Сярод звярнуўшыхся жыхарка Баранавічаў, шматдзетная маці Маргарыта Александраўна. Сям'я жыве ў арэнднай кватэры. Калі нарадзілася 3е дзіця, вырашылі паклапаціцца і аб уласным жыллі. Аднак жанчыне адказваюць, што ў чаргу на паляпшэнне жыллёвых умоў паставіць не могуць і ніякіх льгот прадоставіць таксама, бо сям'я жыллём ужо забяспечана. Здесь точку ставить очень преждевременно. Я имею в виду, что пояснение горисполкома, что нельзя, можно пока поставить под сомнение. Окончательного ответа я не получил и от зама губернатора. Потому что трактование, к сожалению большому, из разных уст и по разным регионам имеет место быть разное. Поэтому мы поступим так. Во-первых, вопрос будет изучен на уровне облисполкома, безусловно. И я направлю запрос в Министерство архитектуры и строительства. Хорошо. Конкретно по вашему случаю, и чтобы нам дали конкретное пояснение. И тогда будем делать уже определенный вывод. Таксама пытанні падчас прамой тэлефоннай лініі тычыліся зямельнага заканадаўства, добраўпарадкавання, рамонту дарог, працаўладкавання, несвоечасовай выплаты аліментаў і іншага. Считаю, что абсолютно регион работает очень умело с населением, поскольку все вопросы, они находятся в поле зрения, и то, что их сегодня прозвучало минимальное количество, это тому подтверждение. В ходе прямой телефонной линии по отдельным позициям мы сразу дали ответ, потому что вопросы не очень-то сложные абсолютно. По отдельным мы сегодня же выйдем на место для того, чтобы убедиться в конструктивности поднимаемых проблем и попытаться на месте их разрешить. Выкананне канкрэтных даручэнняў адпаведным службам па выніках прамой тэлефоннай лініі Анатоль Маркевіч узяў на асабісты кантроль. Практыка такіх дыялогаў улады з жыхарамі розных куткоў вобласці будзе працягвацца. Алена Ракуць, Людмила Салдзна, Миколай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».